Аляксей Сцяпанавіч Русецкі, сапраўднае прозвішча Бурдзялёў, нарадзіўся ў 1912 годзе ў вёсцы Студзянец Касцюковіцкага раёна Магілёўскай вобласці. З першымі вершамі ў друку выступіў у 1934 годзе, а першы зборнік «У заўтрашні дзень» пабачыў свет толькі ў 1951 годзе. Аляксей Сцяпанавіч быў неардынарны, шматаблічны паэт-філосаф, паэт з абостраным пачуццём адказнасці за лёс зямлі, гарачай любоўю да роднага беларускага куточка. А што зрабіў са мною красавік? Ад соку п'яны, рыжы чараўнік. Лухта цяпер у галаву мне лезе. Нібы я зноў юнак іду па лесе, і ноздры аж дрыжаць, мой бот прамок. Я чую праз зямлі, снег учарашні, і залаты арэшаны дымок, і як паціху дыхае мурашнік. Зямля марнела б ад былых нягод, каб не ўбірала сокі, фарбы мая, як ён з глыбокіх зерневых дрымот раллю зялёным пер'ем прабівае. Як на галі са скручаных вузлоў ён выпірае, шырыцца ў паветры, дрыжыць празрыстым лісцем, высветло спіртовых лёгкіх аганькоў на ветры. Як адрасціўшы вусікі, паўзе мясістым хмелем на камлях дубовых, прамені ў іскры дробіць на расе, блішчыць на красках пылам каляровым. Сяргей Уладзімірович Фамін нарадзіўся ў 1906 годзе ў вёсцы Пепелеўка Мсціслаўскага павета Магілёўскай губерніі, цяпер Смаленская вобласць, Расія. Яшчэ школьнікам дасылаў карэспандэнцыі ў мясцовыя газеты. Дэбют адбыўся ў 1924 годзе ў газеце «Саха і молад». Любімая пара года паэта – вясна. Самыя шчырыя і бадзёрыя радкі выліваюцца з-пад пяра паэта пра гэтую пару года. Вачамі радасці усмешлівых фіалак, пад першы май, пад дым у квітнеўшых дрэў, мяне жыццё агнём пацалавала, каб у жыцці я заўжды мог гарэць, о ясных днёў квітнеючая зелень, таемны шчар і пацалунка ў дрож, агнём вясны па маладому целу пераліваецца жывое серабро. Травою сыпала ў палёг, мільёны скрыпак дзесьці грала, шумела шэрае галлё, а ты смяялася і спявала. Всю ноч гарэлі агані, всю ноч цвілі ружова зоры, ты адышла пад звон крыніц у невядомыя прасторы. У пакоі старым на акне застаўся водара жасмінаў, і было гэтак смутна мне гарэць агнямі ўспамінаў.